Федерація. Выпускник музычнага каледжа імя Гнесаных по спецыяльнасці харавое дырыжыраванне. Зараз студент кампазітарскага факультэта Маскоўскай дзяржаўнай кансерваторыі імя Петра Ильича Чайковскага. Член молодежного отделения Союза композиторов Российской Федерации. Лауреат 12-го Всероссийского конкурса молодых композиторов имя Шнитке. Яўген аўтар оперы, мюзіклаў, музыкі да драматычнага спектакля, кантаты, сімфанічных твораў, а таксама вакальных і інструментальных, сольных і ансамблевых твораў. На сённяшнім канцэрце вы пачуеце новы твор Яўгена Шпульціна, які ён напісаў спецыяльна для вядомага ў нашым краі выканаўцы на народных духавых інструментах Сергея Юрука. Жыга для дуды і дудкі з аркестрам. Соліст Сергей Юрук.